5 гадоў гэта многа, здаецца. І я думаю, што наперадзе працы будзе многа. Проста здзіўляешся, які талент у нас, у беларусаў, якая гісторыя шырокая, як гэта цікава. Па-моему, бясконца можна расказваць. І чого-то мне вспомнюся Купалы «Я от вас далёка», а хоть дасць мне доля в домовине месца, устане тень з зямлі мой, на крыж абапрэцца, і ў той бок глядзець будзе век нязводна, дзе ляжаць загоны Беларусі роднай.